Народные традиции, обряды и промыслы в школах Брещины. Так, в одном из учреждений среднего образования Пинского района даже создали опорную площадку, где опыт работы с детьми в этом направлении может перенять любой педагог и работник культуры. Один из примеров сохранения нематериального культурного наследия далее в сюжете. Чулі, у вашем дворі девица красна. Як старгуемся у цене, дык яе купим. Голубок наш будет до пары ваших голубцы. И прихожий, и говорки, и працовник добрый. Один з самых старажытных абрадаў Беларусі сватанне сёння дэманструюць у вёсцы Стытычава. Сваты свацця прадстаўнікі маладога і маладой, гутарка у іншасказальнай форме абавязковыя атрыбуты абраду, сэнс якіх не мяняецца на працягу стагоддзяў. Усё гэта вынікі пазакласнай дзейнасці па захаванню рэгіянальнай культурнай спадчыны, якая вядзецца ў мясцовай школе. Посвятайся за стол свой. Чим багаты, тим і ради. Частуйтеся, коли ласка. Наши дзеці вясковыя, яны любяць удзельнічаць у гэтых мерапрыемствах, заўсёды за салодай удзельнічаць, а калі ёсць яшчэ які і вынік, то яны вельмі давольныя. Настаўніца роднай мовы і літаратуры Людміла Сачкоўская адна з тых, хто актыўна ўцягвае дзяцей у беларускую культуру і выступае за яе папулярызацыю. Якія яе вясковыя калегі, педагог з'яўляецца носьбітам мовы і традыцый роднага краю, веды аб якіх перадаюцца навучэнцам. Вельмі прыемна, што такія святы не забываюць. Сама ў вялікай сям'і і была на падобным свяце зусім недаўна. І вельмі прыемна, што і зараз гэтыя святы паўтарылі. І я вельмі многа знала даже таго, што робяць зараз. Паставіць работу на поток атрымалася 6 гадоў таму. На базе школы была створана апорная пляцоўка спадчына па выкарыстанню рэгіянальных традыцый і абрадаў у пазаўрочнай дзейнасці, да якой, акрамя педагогаў і дзяцей, далучыліся бацькі. Шкада, на жаль, што ў нас на сённяшні момант вельмі мала старажылаў, таму што мы ладзілі і экспедыцыі фальклорныя, на аснове якіх мы і рабілі даследчыя працы. Але мы супрацоўнічаем з сельскім домам культуры, які нам дапамагае ў тым, каб аднавіць, недзе нешта адрэдагаваць, і каб гэта ўсё было ў тым выглядзе, у якім яно на самой справе было. За перайманнем вопыту ў Стытычава едуць з усяго Пінскага района. У асноўным настаўнікі мовы, гісторыі, намеснікі дырэктароў па выхаваўчай рабоце. За гэты час на базе пляцоўкі былі праведзены майстар-класы па народных промыслах, адноўлены святы ваджэння куста, грамніцы, каляды, сустрэчы вясны. Сватанне стаў першым святам з сямейна-абрадавага цыклу. Мы вывучалі лексіку вясельнага абраду, традыцыі абрады святкавання сёмухі на Пінскім раёне. Увогуле праца праводзіцца велізарная. І сёння дзеці, можна гаварыць аб тым, што яны добра арыентуюцца ў святах каляндарна-абрадавых, у сямейна-абрадавых традыцыях і звычаях. Эфектыўнасць дзейнасці стытычаўскіх педагогаў ужо не раз пацвярджалася на рэгіянальных конкурсах «Радавод», «Таленты Палесся», «Нашчадкі традыцый». Апошняй высокай узнагародай стаў дыплом першай ступені на ўзроўні рэспублікі, атрыманы за даследчую дзейнасць.